Абарачальнасць ходу светлавых праменняў. Эксперыментальна дакажам абарачальнасць ходу светлавых праменняў. Для гэтага нам спатрэбіцца аптычны дыск, асвятляльнік, плоская люстра. На аптычным дыску замацавана плоская люстра. Накіроўваем з асвятляльніка на люстра пучок святла. Светлавы прамень адбіваецца ад люстра. Працягваем дослед. Накіроўваем з асвятляльніка на люстра пучок святла ў процілеглым напрамку. Ён адбіваецца ад люстра і ідзе ў напрамку, у якім раней ішоў падаючы прамень. Промні мяняюцца месцамі. Гэту ўласцівасць адбітага і падаючага праменняў называюць абарачальнасцю або узаемнасцю светлавых праменняў.